Скажам шчыра, футболам Мальме жыве не вельмі актыўна. Падчас матчаў у фан-зоне перад вялікім экранам народ збіраецца выпіць піва, а ў астатнія дні пуста. Увогуле складваецца ўражанне, што пануюць у горадзе не людзі, а жывёлы. Працоўнае месца журналістаў – стадыённы прэс-цэнтр. У нашых шыротах гэта звычайна невялікае памяшканне, дзе праходзяць пасляматчавыя прэс-канферэнцыі. А тут можна з камфортам працаваць ледзьве не цэлы дзень. Перад матчам з Сербіяй трэба было забыцца на стартавую паразу ад шведаў. Пра гэта і казаў футбалістам на адной з трэніровак начальнік футбольнай гаспадаркі Беларусі Геннадзь Нявыглас. На матч супраць беларусаў у Мальме высадзіўся ўнушальны дэсант сербаў, амаль цалкам складзены з балканскіх эмігрантаў, што жывуць у Швецыі, Даніі ды суседніх краінах. Да гульні ў парку ля стадыёна быў нават зладжаны канцэрт сербскай песні. Спявала нядаўняя пераможца Еўрабачання. А вось беларускіх саппортараў такое ўражанне становіцца з кожным днём всё меней, і хутка лік іх можа пайсці на адзінкі. Мало приехало людей, в принципе, никто не интересовался, потому что можно было при желании очень бюджетный выезд организовать. Билет на самолет $35 туда-обратно. Гостиница нормальная. На двоих $100 за 2 ночи. До Варшавы добраться тоже можно. Ничего не так дорого. Понятно, основная проблема, наверное, визы. И визу, в принципе, можно было открывать в шведском посольстве в Минске без проблем. Просто люди что-то, наверное, не проявили интереса, как всегда. Федерация не заинтересовала, вообще даже не предложили, а люди сами, может, не знают, может, не хотят. Сложно сказать. Быць у Мальме і не наведаць Капенгаген – гэта не пра нас. Паўгадзіны на цягніку і па-вясковаму спакойныя мальмянскія вуліцы мяняюцца на сапраўдны шум вялікага горада. Сталіца дацкага каралеўства, не хухры-мухры. Yeah, go Belarus, give Italy some ass kicking, show them how to play some good football and send them back to Italy with a long nose.